Як тая рабіна цвіла ў гэтае лета Ганна. Яшчэ, здаецца, учора была гарэза, падлетак. А вось ужо, глядзіце, у самай добрай пары дзяўчына, у самай красе сваёй. Калі толькі вырасла. Глядзелі на Ганну, разважалі і за малым выключэннем прыдзір жанок згаджаліся. Выспела нявеста, нічога не скажаш. Часам пры гэтых гаворках, асабліва жанкі, успаміналі Ганніну маці-нябожчыцу. Казалі, што дачка ва ўсім выйшла ў матку. З аблічча дык як вылітая, і невялікая ростам, і не гладкая. Худая, можна сказаць, і плечы, як у маткі, вузкія, і рукі тонкія. І косы чорныя, густыя, аж блішчаць, бы намочаныя. І смуглявасць на твары такая ж, і шчочкі таксама ж выпінаюцца.